На гэтай тэрыторыі жыве больш за 100 відаў птушак, каля 20 з якіх занесены ў чырвоную кнігу. Таксама тут выяўлена больш за 10 відаў насякомых і больш за 20 чырвонакніжных раслін. Для біялагічнай расліннасці гэта адна з ключавых тэрыторый. Некалькі гадоў таму Інстытут эксперыментальнай батанікі Нацыянальнай акадэміі навук па заказу таварыства ахова птушак бацькаўшчыны праводзіў даследаванне, параўноўвалі спадарожнікавыя здымкі балота за 20гадовы перыяд і глядзелі, што адбываецца з расліннасцю. Па здымках бачна, што з-за меліярацыі па перыферыі балота з усіх бакоў пачынае зарастаць кустамі і дрэвамі, а таксама падсыхаць, і ў такім выпадку становіцца не нізінным, а пераходным. Усяго Інстытут эксперыментальнай батанікі вызначыў 10 праблемных зон і больш за 20 аб'ектаў, якія аказваюць негатыўны ўплыў на балота. Акадэмія навук Беларусі прыступіла да распрацоўкі навуковага абгрунтавання аднаўлення гідралагічнага рэжыму гэтай тэрыторыі. Прапановы будуць пакладзены ў новы план кіравання. Сам дакумент убачыць свет толькі ў 2018, але практычныя мерапрыемствы пачнуцца ўжо сёлета. Першая на чарзе – памежная зона паміж балотам і меліярацыяй. На ёй будзе ўкапаны бар'ер са спецыяльнай плёнкі. Яна не дасць меліярацыі забіраць ваду з балота. Зона кантакту больш за 10 кіламетраў. У межах прыродаахоўнага праекта для Белавежскай пушчы, які сумесна рэалізуюць Нацыянальны парк ахова птушак бацькаўшчыны і Франкфуртскае заалагічнае таварыства з Германіі, рыхтуецца навуковае абгрунтаванне і інжынерны праект.